Добрый день! Сёння 28 красавіка і мы пачынаем агляд найбольш важных і цікавых навінаў за мінулы тыдзень. Ласі сталі сур'ёзнай небяспекай на дарогах Аршаншчыны. На лядовай арэне адкрыўся форум «Аршанскія традыцыі», і ён стаў самым непрадстаўнічым за ўсе гады. Міліцыя рэгіёну правяла паспяховую аперацыю па арышце наркакур'ераў. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. На гэтым тыдні шырокі распаўсюд у сеціве атрымала відэа, у якім лось напаў на аўтамабілі ў Аршанскім раёне. Наколькі нам вядома, здарэнне адбылося недалёка ад вёскі Міцькаўшчына, дзе малады лось чамусьці вырашыў, што аўтамабільная дарога цалкам належыць яму і не варта па ёй ездзіць. На відэа, размешчаным у тык-току, бачна, што спачатку жывёла не прапускае машыну, а калі кіроўца УАЗіка спрабуе яе адагнаць, бязрогая парнакапытная пачынае бадаць аўтамабіль. У выніку сутыкнення цуды тэхналогій адступілі ад чыстай прыроды. УАЗік палічыў за лепшае з'ехаць. А тады лось не суняўся і паспрабаваў напасці на іншы легкавік, які стаяў наводдаль. Відэа сапраўды мілае, калі глядзець на яго з манітору. Але для тых, хто быў у машынах, сітуацыя выглядала не такой пацешнай. Лось хаця і траваядная, але дзікая жывёла і можа быць небяспечнай. Варта таксама адзначыць, што ў гэтым годзе ласі застаюцца праблемай для аўтамабілістаў. Акрамя гэтага выпадку, у гэтым сезоне у раёне адбыліся прынамсі дзве аўтааварыі з прычыны таго, што рагатыя выскоквалі на дарогу. Як мінімум у адной з аварый пацярпеў чалавек. На гэтым тыдні ў Воршы адкрыўся традыцыйны ўжо 12-й міжнародны эканамічны форум. Увогуле ў сённяшні час у Беларусі нешта назваць міжнародным дастаткова няпроста. І такі скепсіс цалкам пасуе да сітуацыі з Аршанскім форумам. Міжнародную частку прадстаўлялі дзве дэлегацыі з Расіі, з гарадоў Цвер і Смаленск. У першы дзень размова ішла пра інвестыцыі і інавацыі. Што інавацыйнага могуць праінвеставаць правінцыйныя Смаленск і Цвер, якія і ў сябе маюць вялікія інфраструктурныя праблемы, пытанне рытарычнае. Праўда, у праграме форума была заяўленая дэлегацыя з Кітаю, але яна не палічыла патрэбнай фізічную прысутнасць у Воршы, таму мерапрыемствы з іх удзелам адбываліся віртуальна. За тузін гадоў правядзення форуму гэты самы непрадстаўнічы. Раней у Воршу на гэтае мерапрыемства прыязджалі і еўрапейскія дэлегацыі, а сёлета нават з Расіі прадстаўніцтва мінімальнае. Да іншых афіцыйных падзей. Воршу наведаў міністр унутраных справаў Іван Кубракоў. Ягоны візіт быў цалкам звязаны з урачыстасцямі. Спачатку галоўны міліцыянт краіны ўрачыста адкрыў адрамантаваны будынак Раус, потым сухотную лякарню для вязняў калоніі нумар 12, а затым дзіцячы клуб «Зубар» на 20 чалавек. Пад вечар ён наведаў лякарню імя Сямашкі. Адзіная больш-менш цікавая заява з боку міністра, якую заўважылі журналісты, гаварыла пра тое, што на базе лякарні могуць адчыніць рэабілітацыйны цэнтр. Пры гэтым на тыдні зноў чуліся галасы незадаволенасці наконт аршанскай медыцыны. Цяпер справа тычылася новай паліклінікі нумар 6. Пацыенты паліклінікі даслалі ліст з апісаннем праблемаў установы, і адміністрацыя на гэтым тыдні дала адказ, прызнаўшы пэўныя цяжкасці. У прыватнасці, у адказе гаворыцца пра цякучку кадраў у нядаўна адкрытай паліклініцы. Шэраг праблемаў медычныя чыноўнікі абяцаюць выправіць. Больш дэталяў ліста і адказу на яго на сайце Орша.eu. Наркагандляроў, якія працуюць праз тэлеграм-каналы, выявіць часцяком складана, але на гэтым тыдні міліцыя паведаміла пра паспяховую аперацыю выкрыцця некалькіх звёнаў наркатычнага ланцужку. Спачатку быў затрыманы 26-гадовы жыхар Навалукамля, які працаваў у гэтай злачыннай сферы ўсяго месяц і здолеў зарабіць толькі каля сотні даляраў. Ён у Магілёве забраў буйную партыю небяспечнага наркотыка альфа-ПВП, паведамляецца пра 800 грамаў. Гэтую партыю ён павінен быў расфасаваць, частку пакінуць у тайніку каля Бабінічаў, астатнюю частку ў іншых месцах. Каля Бабінічаў яго і затрымалі. А праз некаторы час быў затрыманы і іншы ўдзельнік наркасхемы. Ён прыехаў забіраць сваю частку наркотыка ў Бабінічы. Гэта 15-гадовы жыхар Віцебску. Ён мусіў забраць наркотык на Аршаншчыне, падзяліць яго на яшчэ больш дробныя часткі і раскласці ў новыя тайнікі. Такі выпадак, калі адразу двух удзельнікаў схемы распаўсюду наркотыкаў бяруць на адной партыі, рэдкасць. Але зусім не рэдкасць, што маладыя людзі сядаюць у турму, прапрацаваўшы на наркамафію ўсяго некалькі тыдняў. Тут паказальная гісторыя жыхара Навалукамля. За заробленыя 100 даляраў ён цяпер атрымае тэрмін у некалькі гадоў. На вуліцы Пагранічнай у аварыі пацярпелі двое чалавек. 62-гадовы мужчына ехаў на скутары з 57-гадовай пасажыркай і каля дому нумар 39А сутыкнуўся з аўтамабілем Рено. Падобна, што Рено не прапусціла скутарыстаў, але даі толькі пацвердзіла факт аварыі і наяўнасць пацярпелых без тлумачэння прычынаў сутыкнення. Што і не дзіўна, калі ў аварыі ёсць пацярпелыя, то справа перадаецца следчаму камітэту
камітэту, які павінен сам вызначыць вінаватых. У дадзеным выпадку і кіроўца скутару, і яго пасажырка трапілі ў шпіталь, вядзецца расследаванне. Надзвычайнымі здарэннямі пагражае рака Дняпро. Рака зноў паднялася, прычым мацней, чым у пачатку вясны, і зараз даходзіць да таго ўзроўню, калі можа затапіць дамы на беразе. На гэтым тыдні Дняпро моцна затапіў набярэжную парку «Казачная краіна» і, здаецца, пакуль не збіраецца спыняцца. Пры канцы выпуску хацелася б распавесці пазітыўныя спартовыя навіны, але, на жаль, спартоўцы не парадавалі. Футбалісты Воршы з лікам 3-5 прагулялі камандзе Ніва з аграгарадка Доўбізна, што на Берасцейшчыне. Гэта быў першы хатні матч сезону для нашых футбалістаў. І хоць ён атрымаўся відовішчным па колькасці галоў, але прынес паразу. Можна дадаць, што ў матчы загналі дастаткова рэдкі гол. Брамнік Нівы, запусціўшы мяч з аднаго канца поля, пацэліў у браму аршанцаў. Гэты гол шмат у чым паўплываў на станоўчы для гасцей вынік. Пры гэтым аршанцы прапусцілі ў матчы яшчэ адзін мяч з далёкай дыстанцыі, на гэты раз ужо з цэнтру поля. Наступны паядынак наша каманда праводзіць у Віцебску супраць Макслайну. У той жа час міні-футбольны Вітэн даведаўся свайго суперніка па чвэрцьфінале першынства Беларусі. Ім стане каманда УУЗ «Дынама» з Гародні. Першая сустрэча адбудзецца 4 траўня ў Воршы, а больш падрабязны анонс серыі нашы журналісты апублікуюць пазней на сайце. На гэтым у нас усё. Нагадаю, што каментары і падабайкі пад відэа вельмі дапамагаюць у яго распаўсюдзе, таму не пашкадуйце манікюру для карыснай справы. Убачымся і пачуемся за тыдзень.